Радиотеатр «Плюс». Шановные слухачы, прапануем вашай увазе радыёспектакль «Цягнік» адыходзіць праз гадзіну паводле п'есы Генрыха Бёля. Выканаўцы народны артыст СССР Віктор Тарасаў, народныя артысты Беларусі Павел Кармунін, Валянцін Белахвосцік і Галіна Толкачова. Рэжысёр заслужаны артыст Беларусі Ігор Лаптінскі. Запіс 1968 года. Увага! Увага! На третий путь прибыл поезд номер 8 Варшава-Берлин. Увага! Увага! На третий путь прибыл поезд номер 8 Варшава-Берлин. Regie, ilma pojata. Attention, attention. The train for Berlin leaves in 5 minutes. Attention, attention. The train for Berlin leaves in 5 minutes. Прабачце, пан. Дык будем здаваць багаж ці... Почекайте, калі ласка. Вы яшчэ не рашылі? Не. То бліжэйшы поезд выходзіць праз гадзіну у 13:09. Я не ведаў, што поезд далей не ідзе. Я выбраў бы іншы маршрут. Тут яшчэ перасадка. Прабачце, ці ж гэта так дрэнна? У Афінова ўсё роўна прыедзеце не раней, як праз 3 дні. Вы шкадуеце, што патраціце гадзіну дарэмна? Што гадзіна? Просто я не хочу быць у гэтым горадзе. Ох, вы не хочаце яго агледзець? Зусім неблагі горад. Ёсць свае цікавыя мясціны і руіны, новыя дамы, кірхі, помнікі, ну і сімпатычныя жыхары. Я ведаю гэты горад. Вы ўжо тут былі? Быў. І доўга? 17 год. Што вы кажаце? Я кажу, што жыў тут 17 год. Вы мне не верыце? Веру. Але мне здаецца, 17 год вельмі вялікі прамежак часу. А я не даў бы вам больш 40. Вы ненамного памыліліся. Мне 44. І чаму 17 з іх я не мог правесці ў гэтым горадзе? А вы падобны на іншаземца. Я і ёсць іншаземец. Не. Вы так добра гаворыце па-нямецку, амаль так, як мясцовыя жыхары. Але, можа, мне гэта здаецца? А можа, і ваша правда. Прабачце, пан. Дык будем здаваць багаж, ці вы хочаце пачакаць поезд на пероне? Мне мусіць лепш паехаць бліжэйшым і пачакаць афінскі поезд на другой станцыі. У вас такія дрэнныя ўспаміны аб нашым горадзе? І дрэнныя, і добрыя. Так, 11:57. До 13:09 застаецца больш за гадзіну. У вас тут была вайна? Была. Яна закончылася 12 год таму назад, але... Я быў так далёка адсюль, што да мяне даходзілі толькі ўрывачныя звесткі аб ёй. Бомбы, голад, смерць, разбурэнні. Многа дамоў тады было разбіта. Парадкам. Але цяпер разбурэнняў ужо амаль не відаць.
А где вы ранее жили? На вулицы Зафі. О, это богатый район, каля парка. Гэты парк яшчэ захаваўся. Ой, ён нават разросся. І кафе, і тэраса з пляцоўкай для танцаў. Усё ёсць. Вы хочаце паглядзець? Я тут нарадзіўся. Вы, напэўна, эмігрыравалі. Хіба вы яўрэй? Не, Тады, па палітычных прычынах. не. Прабачце, але чаму? Чаму вы тады адсюль выехалі? Іншы раз я сам себе пытаю, чаму. Столькі было прычын. Можа, Анна? Любоўная гісторыя? Не. Не разумееце? Не. Вы нарадзіліся на вуліцы Зафі. Мабыць, ваш бацька быў багаты. Так. Мой бацька быў багаты. Не разумею. Людзі часта эмігрыруюць таму, што ў іх бедныя бацькі. Так бывае, але мае бацькі былі багатыя. Нічога не разумею. Тады мне здавалася, што я добра ведаю прычыну ад'езду. А зараз я ўжо і сам не ўяўляю, чаму. Проста мне адсюль хацелася паехаць. Вы гаварылі пра нейкую дзяўчыну. Так. Яна любіла мяне. І я яе таксама. Мой бацька быў багаты, і я таксама. Яна была прыгожая. І я быў цікавы юнак. І вы ўсё ж паехалі. Бачыце, усё так разам склалася. Дзяўчына, моя маці, летні вечар. Гэта смешна, што я дазваляю вам пытацца і сам расказваю пра тое, пра што нікому нідзе не гаварыў. Колькі вы возьмеце за гадзіну? Усяк бывае. Цяжкая работа каштуе даражэй, чым лёгкая. Ну колькі возьмеце? 5 марак. Гэта не вельмі многа. Не, добра. Курыць хочаце? З прыемнасцю. Калі ласка. Добрая цыгарэта. З Амерыкі? З паўднёвай. А гэта вы там жылі? Апошнія 10 год. І вы зусім не адчувалі, што ідзе вайна? Абсалютна! Да мяне даходзілі толькі чуткі. Здаралася, чытаў што-небудзь у газеце. Зрэдку. Голад, бомбы, забойствы. У вёсцы ў доме гаспадара вісела невялікая карта Еўропы. Гаспадар прыколваў да яе сцяжкі, але рабіў гэта абы-як. 200 кіламетраў у той ці іншы бок не мелі для яго вялікага значэння. На гэтай карце Варшава была блізка ад Масквы, Прагі, Вены, Будапешта. Яны знаходзіліся побач, як быццам па суседству. І ўсё ж было відаць, што вайна распаўзаецца як страшная хвароба. Не кажыце. Але яна была далёка ад нас. Нам яна не пагражала. Жывёла была важней, цэны на мяса раслі. Нават кукуруза стала таварам, за яе добра плацілі. Так. А зараз, калі вы тут,
Вы злуецеся, что поезд адыходзіць толькі праз гадзіну. Я не хотел бы тут затрымливаться. Вы успоминали про свою маці, про дзяўчыну. Яны ведалі, што вы ад'язджаеце назаўсёды. Я ни с кем про гэта не говорил. Можа, яны яшчэ жывыя? Можа, и живые. Шмат людей загинуло на войне, и это... Так, шмат людзей загінула на вайне. І ад... Вы кого-нибудь сгубили? Мой сын. Яго забілі. На поле бою? Так гаворыцца. Я гэта называю інакш. Колькі ему было годов? Ён мой ровесник? Ён маладзейшы за вас. Яму было б цяпер 40. Як моему молодшему брату. У вас былі браты і сёстры? Были 2 брата и сестра. Што? Але толькі пра аднаго з іх я хацеў бы даведацца, ці жывы ён. Наш малыш, самы малодшы. За яго я ледзь не застаўся. Малыш? Мы так яго называлі. Яго імя Герберт. Але ён не любіў сваё імя. Малыш. Ён стаяў каля лесвіцы, калі я ад'язджаў. Ён хацеў сесці ў машыну. Я заўсёды браў яго з сабой. Мы любілі хуткую язду. Малыш сядзеў побач са мной і ўвесь час гаварыў хутчэй, яшчэ хутчэй. Але ў той вечар я яго не ўзяў. А колькі яму было тады? 14. Мне было 17. Я, напэўна, плакаў. Не, я ему сказал, сёння я не могу тебя взять. Сёння не могу. Вы ўжо ў 17 год мелі машину. Это была машина моей матери. Я скинул машину ў бездань. Из ней, как обрыв у Орденах, и она разбилась у блин. Так, дзяўчына, грошы, машина и брат. Так. Але не з-за гэтага я поехал. Не. Так чаму ж? Вы пытаете так, як мог бы спытаць мой бацька. Але ён гэтага не зрабіў. Калі вы ад'язджалі, ваши бацькі былі яшчэ жывыя? Маёй маці было тады 45. Цяпер ёй быў бы 71 год. І вы не хочаце ўбачыць сваю маці? Не. Родную маці? Не. Я сдам ваш чемодан у камеру, а вы едьте наведайте мать. Хвилинку. Почекайте. Наведайте. А ваш батька? Ему было б зараз 73 гады. Было б. А можа яму ёсць? Можа ён вас чакае ўжо 26 год. Напэўна, чакае, калі яшчэ жывы. Калі жывы. Было б. Не, я вас не разумею. Магчыма. Зразумееце пазней. Я пра ўсё забыўся. Пра ўсё і пра ўсіх. Нават пра малыша, пра Анну. Забыўся, як называецца гэты горад. Толькі калі я пачуў назву, мне нешта ўспомнілася. Вам цяжка было за акіянам? Не, я павінен быў працаваць, але за гэта добра плацілі. У мяне заўсёды былі
грошы. Я быў заўсёды шчаслівы. Все ішло добра. За кароткі час займеў невялікае багацце. Быў і пасыльным, і насильшчыкам, як вы, але толькі один дзень. Вы были носильщиком? Один дзень. У мяне было толькі 3 кліенты. Адзін з іх хацеў, каб я пазваніў адной жанчыне. Я павінен быў змяніць свой голас і сказаць, што гаворыць Гары, і папрасіць прызначыць спатканне. І гэты пан узяў мяне спачатку ў якасці служачага, потым я стаў яго сакратаром і нарэшце прыяцелем. Але гэта мне надакучыла, і я паехаў. У той час я яшчэ думаў зрэдку пра свой дом. Але ваши бацькі, вы толькі падумайце. Вы падумайце, як нелёгка быць бацькам і маці. Нялёгка быць дзіцем, быць братам. Калі я ад'язджаў, малышу не было яшчэ 15. Мне было 17, а не 16. Слухайте, ёсць яшчэ старыя могілкі там, за горадам. Вы хочаце туды паехаць? Хочу. Сдайте багаж у камеру, мы возьмем такси. Я беру вас с собой. Мне б не хотелось быть одному на могилках. Слухаю. Ось і машина, пан. Сядайте, коли ласка. Дякую. Прабачце, пан. А чаму вы адразу хочаце ехаць на могілкі? Таму што могілкі найбольш дакладная адрасная кніга. Тым больш для людзей, якія жылі на вуліцы Зафі. У іх на могілках ёсць каменная адрасная кніга. Візітная картка з белага мармуру прыбіта да вялікага помніка ля ўваходу ў склеп. Калі ласка, поедем цішэй. Слухаю. Сапраўды. Тут много новых домов. А змен усё ж мало. Бачыце тую школу? Вунь там. Я хадзіў у яе 6 год. Гэта ж гімназія імя Гёте. І мой сын у яе хадзіў. Хацеў вывучаць медыцыну і быў бы добрым доктарам. У якім годзе ён нарадзіўся? У 1917. Малыш быў таго ж года і таксама хадзіў у гімназію імя Гёте. Як звалі вашага сына? Бруно. Бруно Пляннер. А як вас завуць? Цяпер мяне завуць Хрантокс. Раней я насіў прозвішча Данат. Не, я ніколі не чуў ад малыша, каб ён называў імя вашага сына. Данат. Вуліца Зафі. У такім выпадку ваш бацька быў вельмі багаты. Вельмі багаты. А ваш сын ніколі не гаварыў пра малыша? Не. Ён ніколі не называў прозвішча Данат. У яго было шмат сяброў, але малыш, Данат, Герберт. Не.
Во, ужо могілкі. Так, бачу. А мой хлопчык нідзе не пахаваны. Яго пакінулі пад Ленінградам. Пакінулі на зямлі. Пры ім знайшлі неадпраўленае пісьмо. Тата, дорогая мама, Бельдонг помер. Вы помните яго? Гэта той маленькі светлавалосы хлопчык, якому я некалі дапамагаў вучыць нямецкую мову. У яго бацькі быў кіёск на рагу. Бельдонг памёр. Учора яго забілі. Ён не паў. Чаму? Чаму? Чаму вы дазволілі, каб нам унушалі, што тыя, хто памёр на вайне, падаюць? Гэта ўяўлялася нам так, як калі б іх забівалі на бягу. А ўсе, хто паміраў на маіх вачах, ляжалі, калі іх забівалі. Ніхто з іх не падаў. Тут не падаюць. Бельдонг памёр. Я не перанясу гэтага. Не магу. І калі не памру ад холаду, дык памру ад ненавісці. Ад ненавісці. А можа, і ад таго, і ад другога. Не ўпаду. А вы... Гэта ўжо могілкі. Прыехалі, пан. Послухайте, вы можете нас почекать? Вось вам 10 марок. Гэтага даволі? Добре, я почекаю. Ага. Вы помните дорогу? Выдатно помню. А тут нічога не змянілася. За дзень да ад'езду я быў тут. Мы хавалі тётку Андрес. Тут склеп Фанхумаў. Там, ось там, Фрулькамаў. А далей Крамлахаў. Цэлая вуліца Зафі. Тут яны сустракаюцца зноў. Тут кожны прыбівае да шэрага каменя сваю візітную картку з белага мармуру. Няўжо і тут яны мяняюцца жонкамі, Як вы гаворыце? выязджаючы за горад. Няўжо і пад зямлёю яны працягваюць злаваць сваіх дзяцей? Ці дамаўляюцца, чыя чарга, хто з іх зменіць свае пераконанні, да якой партыі далучыцца? Няўжо і пад зямлёй яны? Гэтыя людзі мёртвыя. Не парушайце іх вечнага спакою. Падумайце пра сваіх родных. Пра іх я і думаю. Я не магу парушыць спакой праху.
Хіба тут хто-небудь кричить? Хіба тут хто-небудь кричить? Хіба тут хто-небудь кричить? Тише. Хіба тут хто-небудь кричить? Что вы? Але мы уже пришли. Читайте. Андрес Донат нарадзілася 12 красавіка 1882 года. Далей. Померла 16 липня 1931 года. Значит, вы поехали у липеня 1931 года. Так, читайте далей. Прочитайте усе надписи. Гуга Донат нарадзіўся ў 1886 годзе, памёр у 1932. Вернер Донат нарадзіўся ў 1801 годзе, памёр у 1873. Готфрид Донат нарадзіўся у 1836 годзе, памёр у 1905. Эрх Донат нарадзіўся ў 1881, памёр у 1943. Ага. Бацька памёр. І маці таксама. Так. Эдит Донат, народжаная Шмілінг, 1886-1944. Ёсць і яшчэ жанчыны. І шмат дзяцей. Чытаць усе надпісы. Унтер-офіцер Герберт Донат нарадзіўся 1917, паў пад Белагоршай у 1941 годзе. Так. Малыш памёр. Я зразумеў гэта адразу. Унтер-офіцер Донат. Скажите, мае якое-небудзь значэнне тое, што ён быў унтер-офіцерам? Не мае ніякага значэння, пан. Ніякага. Я павінен быў забраць яго, як і намерваўся. У Коблінцы я павярнуў назад, даехаў да Бонарда, але пачаў вагацца. У Трыесце я зноў павярнуў. Праехаў па беразе Мозеля, палову яго даўжыні, і зноў раздумаў. Не вярнуўся за малышом. Унтер-офіцер Донат паў пад Белагоршай. Малыш памёр. Гэты горад для мяне пусты разам са сваімі помнікамі мінуўшчыны. Малыша няма. Ён таксама хацеў быць доктарам. Хацеў лячыць людзей. Але гэтая праклятая зямля не хацела насіць яго больш, чым 24 гады. Хіба вы ведаеце, што значыць быць багатым чалавекам 150 гадоў, багатым здаўна і на вечныя часы? Гэта як колер скуры, які нельга змяніць. Хіба вы ведаеце, што адчуваю 13-гадовы хлопчык,
коли застае свою маці с чужим мужчином. Не ведаю. Ведаю толькі, што значыць быць бедным здаўна і на вечныя часы. А вы ведаеце, што гэта значыць? Не, я заўсёды хацеў ведаць гэта, але не мог. Я іншы раз быў галодны, часам мне не шансавала. Але мяне заўсёды ратаваў колер маёй скуры. Ёсць паны іншыя, хто памёр пасля 1931 года. Анна Донат. Хто? Жонка малыша. Хіба ён быў жанаты? Калі я ад'язджаў, яму было 14 год. Няма Анны Донат? Не. У такім выпадку яна, пэўна, жыве. Хто яшчэ памёр пасля 1931 года? Фрэдэрика Шмілінг, народжаная Донат. 1912 і 1942. Ах, Фрыцы, моя сестра. Памерла яна з-за Шмілінга. Не хотела за его выходить замуж. Она редко выходила со своего покоя, не ходила ни в школу, ни в кирху, не садилась с нами за стол. Она все дни лежала на ложку и про нечто думала, сама, мусить, не ведаючи про что. И она была прыгожая. У яе был белый твар, черные вочы и волосы колером, як мед. Ёй не падаваўся гэты свет, а ў іншы яна не верыла. Яна ела толькі хлеб з маргарынам і піла ліманад. Адзіным чалавекам, якога яна цярпела, быў малыш. Ён сядзеў каля ложка і трымаў яе руку сваёй. Яна не размаўляла з ім, але калі ён збіраўся пайсці, яна хапала яго за локаць. Я не ведаю, ці купалася яна калі-небудзь, ці мяняла белізну. Значыць, яе ўсё ж прадалі гэтаму Шмілінгу. Таму яна і памерла. Ёй было 30 год. Ёсць яшчэ якія-небудзь надпісы? Ёсць, пан. Фрэдэрика Донат. Нарадзілася ў 1936, памерла ў 1944. Яна нарадзілася пасля майго ад'езду, а памерла раней, чым я вярнуўся. Фрэдэрика Донат жыла 8 год. 8 год. Гэта, напэўна, дачка Вернера. О, мой брат Вернер быў чужым для мяне чалавекам. У нас не было нічога агульнага. Пайшлі далей. Фамільны склеп фон ден Хюгель. Тут за поворотом. Вы не хочаце памаліцца за сваіх родных? І нават пакласці кветкі? Кветкі? Мне трэба было пра іх падумаць. Але гэта я яшчэ зраблю. Памаліцца. Я веру, што тыя, хто памёр, моляцца за мяне. Малыш і Фрыцы, і маленькая Фрэдэрика. Пайшлі. Вось што. Я сяду на гэты слупок, калі ласка. Прачытайце мне толькі, хто памёр у 1931 годзе. Вы паехалі ў ліпені? Ну і што? Дорота фон ден Хюгель, народжаная Шмілінг,
Нарадзілася ў сакавіку 1890 года, памерла ў жніўні 1931 года. Гэта маці Анны. А далей? Паручык Карл фон дем Хюгель нарадзіўся ў 1916, паў пад Амьенам у 1940 годзе. Брат Анны. Яго гэтая праклятая зямля не захацела больш насіць, чым 24 гады. Калі я ад'язджаў адсюль у 1931 годзе, ён быў 15-гадовым хлапчуком. Ён маршыраваў тады па вуліцах горада, спеваў песні пра чыстую кроў і помсту. Як вы думаеце, гэта мае якое-небудзь значэнне, што ён быў паручыкам? Не, пан, гэта не мае ніякага значэння. Што там далей? Вільгельм фон дем Хюгель нарадзіўся ў 1885, памёр у 1942. Гэта бацька Анны. Далей. Далей. Усё. Больш надпісаў няма. Ніхто не паміраў пасля 1931 года. Яна жывая. Дык вы можаце ёй пазваніць. Так. Зараз 12 гадзін 25. Вернемся на вакзал, пашукаем нумар у тэлефоннай кнізе. Анна жывая. Бацька і маці памерлі, малыш і фрыцы памерлі. Толькі Вернер жывы і... можа... Анна. Поезд адыходзіць праз 35 минут. Пайшлі. Пан, вы не будете молиться? Калі наведваюць магілу, трэба прачытаць малітву. О, Шмілінг, народжаная Фрулькам. Фрулькам народжаная Шмілінг. Донат, народжаная Шмілінг. Шмілінг, народжаная фон ден Хюгель. Толькі 4 прозвішчы ўжо 200 год злучаюцца адно з другім. Людзі жэняцца, сем'і змешваюцца. Вы таму адсюль паехалі? І таму. А дзяўчына? Ёй было б зараз 42 гады. Напэўна, пасля смерці Карла яна атрымала прадпрыемства. Пайшлі. Вы ўсё ж чакалі? Так, пан. Накрутила толькі 5 марок 20 пфенігаў. Куды цяпер паедем? Зноў на вакзал. Добра. Вы не хочаце наведаць брата? Навошта? Вы яшчэ тады былі чужыя. Вы думаеце, 26 год расстання маглі нас зблізіць? Але ён згубіў дачку, брата, сястру, бацькоў, вас. Вы павінны пайсці да яго. Гэта ваш брат. У вас былі браты? 3. Вільгельма забілі ў 1914 пад Льежам. Отто памёр у 1942. У час бомбёжкі? Не, памёр ад ангіны. А трэці брат? Ён жывы, але мы не разумеем адзін аднаго. Ён адукаваны, саромеецца мяне. Вы каго-небудзь саромеліся?
Я не саромеўся нават багатых людзей, з якімі быў знаёмы. Я нават маці не саромеўся. Сваёй маці? Яна сустракалася з мужчынамі ў нашым доме. З артыстамі. А бацька для захавання раўнавагі, малыш ведаў пра гэта, чуў, бачыў. Калі ласка, поедем на вуліцу Зафі. Слухаю. А вы были женаты? У мяне была жонка там, за акіянам. Але мы разышліся з ёю. Я даў ёй грошай. Я хацеў быць свабодным, і я ёй даў свабоду. У вас не было детей? Не. Вуліца Зафі. Ах, вуліца Зафі. Яна амаль не змянілася. Толькі ваконныя рамы не з дрэва, а з медзі. Здаецца, людзі сталі жыць багацей. А там вунь, тыя шары на жалезных воротах фрулькамаў. Позолоченыя. Позолоченные, пан. Вунь. Наш дом. Где? Вунь. У яго салідны выгляд. Гэта густ Вернера. А там жыве Анна. Жыве. Яна жывая. Спыніцца? Не, калі ласка. Поедем далей. Живая. Откуль вы ведаете? Я здагадаўся па кветках. Герань яна вельмі любіла. Герань. І цяпер на вакзал? На вакзал. Вы сапраўды хочаце ехаць поездам 13:09? Так. І што-небудзь перад гэтым з'есці. Вы мне знойдзеце тэлефонную кнігу? Яе можна папрасіць у буфеце. Тым лепш. Приехали, пан. 7 марок, 18 фенигов. Решта не треба. Дякую, пан. До побачення. До побачення. Всього доброго. Я зараз, пан. Добре, я почекаю вас у барі. Увага, увага. Пачалася пасадка у прыгарадны поезд нумар 82. Уваход праз туннель на 3-й путь. Achtung, Achtung! Wir kommen ein Zug Berlin-Nürnberg. Wir kommen ein Zug Вось, пан. Berlin-Nürnberg. Я принес вам телефонную книгу. Дякую. Вы будете есть? Не. А вы? Не ведаю. Я хотел бы чего-нибудь выпить. 2 пива! Так, пошукайте донат Анна, вулица Зафи 7. Донат? Так. Я думаю, что она вышла замуж за малыша. За вашего брата? Ах, даволі пытанняў. Шукайте. Пиво, дякую. Так. Даман, Дамшик, Домш. Вернер, вулица Зафі 9. Няма Анна Донат. Проверьте уважливый. Я проверю уважливо. Няма Анна Донат. Тады поглядите под прозвищем фон Демхюгель. Фон Хакен, фон Дерх, фон Десеп, фон Демхюгель. Фон Демхюгель, Анна, вулица Зафі 7. Профессия.
Профессия не указана, пан. Не вышла замуж. Запишите номер телефона. Зараз. Калі я дзяржаў, ёй было 16 год. Мы заўсёды былі ў траіх, Анна, малыш і я. Разам ездили на озеро. Я правил лодкой. Мы смеялись, бегали целыми днями по лесе, сбирали ягоды. Мы не боялись вернуться до дома, не боялись покарания. Мы боялись того, что наши батьки называли своей свободой. А може вам трэба было ўзяць з сабою і брата, і дзяўчыну? Не, малыш не поехал бы со мной без Анны. А вы? А я не поехал бы з ёй без малыша. Мне здалося, што будзе лепш, калі я поеду адзін. І застануся адзін. Я быў упэўнены, што знайду яе ў тэлефоннай кнізе пад прозвішчам Донат. Вы разумееце? Не ўсё. Я сам не ўсё разумею. У той вечар я быў упэўнены, што я павінен ехаць адзін. Я паехаў. І ўсё ж вы вярталіся, каб узяць брата, а не дзяўчыну? Я вяртаўся двойчы, і 2 разы я перадумаў. Малыш любіў мяне так, як любяць толькі Бога. Я быў у яго вачах чыстым, сумленным. Все, што я рабіў, здавалася яму цудоўным. Але ў ім самім былі тыя якасці, якімі ён надзеліў мяне. І было лепш, каб мы рассталіся і каб Анна засталася з ім. Вы разумееце? Ужо трошки больш, але не ўсё. 12:45. Вы не будете звонить? Да Анны Донат я мог бы позвонить, может, нават зайсці. Але да Анны фон дем Хюгель не могу. Мне уже не 17 год. Я на 26 год старыш. Я про многое забыўся, амаль про ўсё. Тады я быў упэўнены, што лепш мне пайсці аднаму, не браць нікога з сабой. Вы разумееце? Я заплачу вам за гэты час, як за самую цяжкую работу. Каб вы гэта зразумелі. Добры дух павінен выслухаць сваіх кліентаў. Я пачынаю ўсё і тое разумець. 12:46. Вы не поедете гэтым поездом. Чему не поеду? Ну что вы будете рабіць у Афінах? Буду директором гостиницы. Потым погляжу, что будет далей. Может, поеду куда-нибудь яшчэ. Мне ёсць грошы. Мне шанцавала. Я нават не стараўся зарабляць шмат грошай, і ўсё ж іх зарабляў. Я купляў у людзей, якія хацелі выехаць, іх зямлю, дамы, жывёлу, і рабіў гэта для таго, каб у іх былі грошы на дарогу, каб ім дапамагчы. Але на гэтым я разбагацеў. Праз 8 год цэны на зямлю ўзраслі, за дамы плацілі шмат, жывёла падаражала, міласэрдзе ператварылася ў чэкавую кніжку, жаласць пачала нечакана даваць працэнты. Ваша работа дагадзіла Богу. Вы так думаете? Але я не Авраам. Я... Не выпьем за здоровье вашей дзяўчыны. 12:50. Згоден. За здоровье Анны. За здоровье. Вы зараз позвоните, поедете до яе и доведаетесь, что тады у вас не было причин, каб ехать одному. Малыш не смог бы жить без Анны. А вы? Смог. Вы записали номер? Записал. Уже ровно година, пан. Засталося 9 минут. Калі вы хочаце ехать гэтым поездом, я павінен узяць ваш чемодан. Пошли. Пошли.
А у телефонной трубцы еще такая же кнопка, якую треба натискать? Не, Тогда наберите записанный номер, попросите пани фон Демхюгель и скажите, звонить из Нью-Йорка, и попросите почекать хвилину. Вы не хочете? Але я нанял вас на гэты час. чаму вы хочаце, каб столькі кіламетраў раздзялялі ваш голас ад яе голасу? Чаму? Потому что я не хочу, каб мне зноў было 17 год. 26 год жыцця прымушаюць мяне падзяліць нашы галасы тысячамі кіламетраў. Ну, наберите номер. А потом, коли ласка, сходите, возьмите багаж и принесите его на перрон. Добра. Алло. Пані Анна фон Демхюгель, Так, так. пачакайце, калі ласка, хвілінку. Вас выклікае Нью-Йорк. Нью-Йорк? Анна. Пауль! Ты познала мой голос? Ніхто іншы не мог бы мне позвонить з Нью-Йорка, толькі ты, якога ўжо няма. Я ёсць, Анна. Я існую. Не, Мяне ўжо няма? няма. Той год, калі табе споўнілася 30, быў годам тваёй смерці. 44-й. Так. Ты жыў, пакуль у мяне была надзея, што ты калі-небудзь вернешся. А калі не, то, можа, напішаш, адгукнешся. Чаму ты паехаў? Ты не ведаеш чаму. Ах, ведаю. Але ж ты быў разумнейшы за нас абодвух, за малыша і за мяне. Неразумнейшы, Анна. Гэта было... Што гэта было? Ты думаў пра гэта 26 год? А можа, ты не думаў пра гэта зусім? Зрэдку. Зрэдку. Я думаю, што так для нас будзе лепш. Лепш. Для нас наступіла пекла, таму што не хапала цябе. Ты павінен быў застацца ці ўзяць нас з сабой. Застацца. Фельдфебель Донат, поручик Донат и фрейтор Донат пали. Не, забиты под Витебском, под Севастополем ці Берліном. Магчыма, якое гэта мае значэнне. Цябе ўжо няма. Ты не паў, цябе не забілі, а цябе ж усё няма. Для мяне цябе няма. Як Вернер. О, яго я рэдка бачу, а калі мы выпадкова сустракаемся, мы не гаворым пра цябе. Фрыцы памерла. Памерлі твае бацькі. І Карл памер. Ты не выйшла замуж за малыша? Ды не. Я ніколі не думала пра гэта. Давай закончым гэту размову, яна будзе табе дорага каштаваць. У мяне ёсць грошы, Анна. Пагавары яшчэ трохі з тым, какого ўжо няма. Значыць, ты не выйшла замуж? Выйшла? Пазней. Калі малыш загінуў, а цябе ўжо не было. Ну, потым разышліся, ён хацеў свабоды. Я дала яму свабоду. У мяне таксама была жонка. Яна таксама хацела быць свабоднай. Я даў ёй свабоду. Я хацеў бы убачыць цябе, Анна. Не. Я хацеў бы убачыць цябе.
На што? Гэта было 20 ліпеня. На наступны дзень пасля пахавання цёткі Андрас. Я ляжаў у садзе на траве, калі ты спынілася ў дзвярах з малышом. 12 ліпеня у кулле. Значит, ты ўсё чуў. Всё. У мяне было дзіця ад малыша. Але пазней, намнога пазней, незадоўга да яго смерці. Яму цяпер 15 год. Я магу убачыць хлопчыка. Калі-небудзь потым. А цябе? Не. Навошта? Анна. Я не магу. Я была з малышом у апошнюю ноч перад тым, як яго расстралялі. Расстралялі? Яго расстралялі? На магільнай пліце напісана «Паў». Але ён не паў. Яго расстралялі каля стога сена. У маленькай вёсцы пад Львовам, вечарам. Яны спяшаліся, як бандыты. Свяшчэннік прыйшоў да яго, але ён адмовіўся спавядацца. Ён не захацеў каяцца. Не хацеў суцяшэння з гэтых рук. Ён быў адзін. Зусім адзін. Ты чуеш мяне, Пауль? Я слухаю тебя. За што? За што яны яго расстралялі? Ён дапамог уцячы палонным. Адчыніў дзверы вагонаў, у якіх везлі ў Германію рабоў. Ён даў ім хлеба. За гэта яго расстралялі? За тое, што ён даў палонным хлеба? І за гэта. Я заўсёды была каля яго, калі толькі магла. Пауль, ты ўсё яшчэ хочаш убачыць мяне? Пауль, ты не адказваеш. Ты слухаеш? Слухаю. Ты отпустишь до меня сына малыша? Калі-небудзь пазней. Только не вельмі позна. Пауль. Пауль, слухай. Зрабі ўсё, што толькі можаш, каб ён не памёр смерцю малыша. Мяне ты больш не ўбачыш. Мяне няма таксама, як і няма цябе. Я люблю таго юнака, якому было 17 год. Любіла нават тады, калі ён збег з дому на машыне маці з грашыма бацькі. Юнака, які кінуў свайго брата. Гэта дзіця верыла толькі ў цябе. Я чакала яшчэ і тады, калі памёр малыш, а я засталася з яго дзіцем. Але, разумееш, настала мінута, калі ты перастаў існаваць. Гэта не ты. Гэта нехта чужы, з голасам Паўля. Чалавек ва ўзросце 44 год, які аб'ездзіў увесь свет. Ты прышлеш да мяне хлопчыка? Так. І пісьмы малыша да цябе, іх шмат. Яны ляжаць нераспечатаныя ўжо 15 і 16 гадоў. Адправитель унтэр-афіцэр Данат, расстраляны ў Белагоршы, ля стога сена, вечарам адзін. Адзін! Ты чуеш? Зусім адзін!
«13:05. Ваш поезд ужо пришел. Вена, Белград, Афины. Добра. Вы... Мы говорили з ёй. Долго говорили. Я про все даведаўся. Мой брат таксама не паў. Яго расстралялі вечарам. Что вы? Ля стога сена. Ён быў адзін. Адзін. Вы чуеце? Зусім адзін. Я чую. Зусім адзін. Адзін. А вы таксама адзінокі? У меня есть жонка. Мы уже 40 год жанаты. Я думаю, что это не я одинокий, а яна. Вечером лежачи со мной, яна плаче. Я вытираю ее слезы. И это все. Не едьте. Пан, не едьте гэтым поездом. Вы поехали з-за глупства. Гэта непаразуменне. Не паўтарайце зноў гэтага глупства. Можа, хоць праз 20 год вы зможете вытирать ёй слезы. Не едьте. Мяне ўжо няма. Вы пронесли мои чемоданы? Так. Яны ўжо у вагоне. Колькі я вам винен? За 1,5 гадзіны, пан. Хіба гэта была цяжкая работа? Так, 7 марок 50. Вы поедете на могилки. Это будет еще година. Усяго 12,50. Трымайте. И купите, коли ласка, кветки для малыша, для Фрицы, для маленькой Фредерики и для Карла. Якие кветки купить? Ну, коли ласка, берите кучей грошей. Поезд уже кранулся. А для ваших батьков не куплять кветки? А можно и для них. И помахайте мне рукой на развитание. Я помахаю вам рукой на развитание. Бывайте! Только некалькі рухаў рукі, і вось ужо нічога не відаць. Прагучаў радыёспектакль «Цягнік адыходзіць праз гадзіну» паводле п'есы Генрыха Бёля. Выканаўцы народны артыст СССР Віктор Тарасаў, народныя артысты Беларусі Павел Кармунін, Валянцін Белахвосцік і Галіна Талкачова. Рэжысёр заслужаны артыст Беларусі Ігар Лапцінскі. Запіс 1968 года. Канал «Культура».